Ничего не все. И вот, пожалуйста, нотки. Не кожная спецыялізаваная установа можа прапанаваць такую інструментальную базу. З нядаўняга часу і такога класу інструмент. Дзіцячая музычная школа мастацтва нумар 1 з года ў год пацвярджае сваімі вынікамі. Яна адна з лепшых па падрыхтоўцы музыкантаў у Беларусі. А таму гарадскія і абласныя органы ўлады прынялі рашэнне зрабіць каштоўны падарунак – нямецкі канцэртны раяль і прымеркаваць яго да 80-годдзя установы. Гэта важна і неабходнае для школы набыццё абышлося ў амаль 40 000 беларускіх рублёў. У новым навучальным годзе юныя музыканты аддзялення фартэпіяна змогуць з задавальненнем музыкаваць, а таксама здаваць экзамены на высокакласным инструменте. Это мечта и директора, и всей школы, 30-летняя мечта. И вот я рад, что она осуществилась. Это замечательный подарок для наших детей, для наших учителей. Тем более, что они это, безусловно, заслужили. Потому что наши дети под руководством своих наставников являются постоянными участниками различных конкурсов, фестивалей. Новы навучальны год асаблівы для Александра Салоненка. Зусім хутка споўніцца 30 гадоў з моманту, як ён узначаліў музычную школу. Менавіта дырэктар стварыў прафесійны і дружны калектыў, паклаў пачатак традыцыям установы, а таксама з'яўленню і развіццю 10 творчых калектываў. Выпусціў знакамітых у краіне і па-за межамі музыкантаў. Падыход да справы строгі і дысцыплінаваны. Статус сярод калег неперасягнены прыклад. Конечно, круглая дата. Где же вы еще найдете такого директора с 30-летним стажем? Мы создали работоспособный, творческий коллектив, с которым я нашел взаимопонимание. Это произошло не сразу. И поверьте мне, в творческом коллективе это сделать непросто. Обучение заключается не только в том, чтобы научить ребенка играть на музыкальном инструменте, но и еще воспитываем его. До речі, год у музычнай установе пачаўся бадзёра. За некалькі месяцаў дзеці паспелі засумаваць па уроках. Гэтак жа і педагогі. Включаются в процесс постепенно дети. Первый месяц, через месяц они уже будут готовы. Но, конечно, те дети, которых мы готовим к конкурсу, которые целенаправленно или профориентированы, они занимаются постоянно. И летом, и зимой. У музыканта нет, как говорится, выходных. Да вывучэння музычнай граматы ўпершыню прыступілі больш за 100 навучэнцаў. Усяго ва ўстанове 530 юных музыкантаў. Пад кіраўніцтвам 64 педагогаў яны спасцігаюць мастацтва, а многія і мараць пакараць вялікія сцэны. Софія Бережная, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Берест».